бип, бип, бип. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. О, буслік салют. Прывітанне ўсім. Топа, а ты чаго правілаў не прытрымліваешся? Не бачыш, тут машынка. Это твоя машынка. На правілы забылася. Хіба кіроўца не бачыць, што тут ідзе мішка? Ой, Топачка, прабач, я думаў, што мы разам з табой пагуляем, а ты такі сур'ёзны, што я нават прапанаваць табе гульню не рашаюся. Ну, калі б ты прапанаваў што-небудзь цікавае, я б згадзіўся. А хіба гуляць з машынкай не цікава? Ну, па праўдзе кажучы, не вельмі. Тады давай прыдумай што-небудзь іншае, у што можна разам пагуляць. Ну, вось, калі б ты быў мядзведзікам, мы б з табой цудоўна пагулялі. А з буслікамі так не атрымаецца? Не, з мішкам атрымалася б цудоўная гульня, а з маленькай птушачкай зусім не тое. Топачка, мне так хочацца пагуляць з табой, што я гатова стаць мішкам. Буслік, ты не жартуеш? Што ты? Я вельмі сур'ёзны. Навучыш мяне ўсяму, што робіць мядзведзікі. Ну, давай паспрабуем. З чаго пачнём? Па-першае, табе трэба навучыцца есці мёд па ўсіх правілах. Я гатовы. Уяві, што ты мішка. Уявіў. І табе заданне. А? З'есці увесь мёд. Я з задавальненнем, толькі мне патрэбна лыжачка. Якая лыжачка? Маленькая, якой мы цукру ручай насыпаем. Не, гэта не па правілах мядзведзяў. Лыжачку трэба ўзяць трошкі большую? Не, калі мішка ласуецца мёдам, ён не карыстаецца лыжкай. А як ён гэта робіць? Ну, проста бярэш збанок і частуешся мёдам, пакуль ён не скончыцца. Дай паспрабую. Фух, усё. Буслік, мядзведзік, што за такія справы, а? Ты навошта навыдумляў, што з'еў мёд? Я еў, толькі ён вельмі салодкі, таму я пасмакаваў маленькую кропельку. Не-не-не-не, так справа не пойдзе. Ты ж вырашыў стаць сапраўдным мядзведзем. А мы, мішкі, калі бачым мёд, з'ядаем яго адразу ўвесь, да апошняй кропелькі. Добра, Топачка, я яшчэ раз паспрабую. Давай. Ой, вельмі салодка, але я буду старацца і з'ем усё да апошняй кропелькі. Хто тут нашым мёдам ласуецца, асцярожней, зараз я куджалю. Топа, ты чаго пужаеш? Мы так не дамаўляліся. Гэта я нібы пчолка. Я табе дапамагаю адчуць сябе мядзведзікам. Да нас заўсёды гэтыя пчолы ліпнуць, будзь мы самі мёд. А вы з імі пасябраваць не спрабавалі? Яны такія злюкі, так кусаюцца балюча, як тут пасябруеш. Гэта таму, што вы з пчолкамі неветліва сябе паводзіце і ласкавых слоў не гаворыць. Так і ёсць. А трэба паспрабаваць. Давай я зноў буду мядзведзікам, які мёдам ласуецца, а ты будзеш пчолкай. Давай. Ой, як смачна, так салодка. Не еш наш мёд ласом. Прывітанне, пчолка, і дзякуй табе за пачастунак. Такі ў мёда водар прыемны. Бачна, што вы пчолкі збіралі яго на самым прыгожым кветкавым лузе. Дзякуй табе за такія словы. Дзякуй за цудоўны мёд. Слухай, ласун, а можа табе дабаўкі прынесці? Дзякуй, я вазьму з сабой і пачастую сяброў. Які ветлівы гость. Буслік, мішка, мне зусім расхацелася цябе джаліць. Мне так прыемна было пачуць ветлівае слова цябе. А чаму мне не сказаць ветлівае слова, калі мне на самой справе мёд падабаецца? Буслік, што гэта атрымліваецца? Ты папрасіў навучыць цябе быць як сапраўдны мішка. А цяпер
Ты мяне вучыш. І што тут дрэннага? Гэта ж цудоўна. Ты дапамагаеш мне, а я дапамагаю табе. І чаму мы, мядзведзікі, раней да гэтага не дадумаліся? Лепш не сварыцца, а сябраваць з пчоламі. Топа, ты яшчэ павінен навучыць мяне, як у сапраўдную спячку класціся. Навучу і падкажу галоўнае правіла. Перад вялікай спячкай трэба добра-добра нагледзіцца мульцікаў і начытацца цікавых казак. Гэта навошта? Навошта, каб добрыя сны бачыць. Здорава прыдумана, а давай зараз паглядзі мульцік, а пасля пагуляем у спячку. Не, у спячку мы пасля пагуляем. Да яе яшчэ столькі падрыхтаваць прыйдзецца. Топа, а мы вучым адзін аднаго, і гэта цікавей за любую гульню. І потым вельмі карысна. А зараз давай трошкі адпачнем і паглядзім мультфільм. Давай. А цяпер усім мішкам, птушкам, пчолкам і дзеткам час чысціць зубкі, мыць тварыкі, ды класціся спаць. Цудоўны у мяне сёння дзень. Мне так спадабалася мішкам быць. А мне пчолкай. Значыць, сёння да нас прыляцяць вельмі цікавыя сны. І да нас, і да нашых гледачоў. Дабраныч, сябры. І салодкіх усім сноў. Баю-бай, разом с нами засыпай.